Окажи допомогу, не заставайся абыяковым. У Гомелі супрацоўнікі ДАІ разам з абласной арганізацыяй Чырвонага крыжа правялі акцыю. На базе міжраённага рэгістрацыйнага аддзела ДАІ вадзіцелям расказалі, як правільна аказваць першую дапамогу падчас ДТЗ і іншых экстрэмальных сітуацый. Таксама праверылі навыкі і веды аўтааматараў на практыцы. Асноўная мэта акцыі – прыцягнуць увагу людзей да праблемы дарожна-транспартнага траўматызму. Совместно с представителями Красного Креста решили напомнить водителям, автовладельцам о том, насколько важно оказать помощь человеку, которому она нужна. Рассказываем, какие могут быть последствия за скрытие с места происшествия, как в тех случаях, когда пострадал человек, так и в других случаях, когда просто транспортное средство получили механические повреждения.